Вітаю, сябры, працягваем жывы эфірны дзень на Еўрарадыё. Маша Калеснікава пры мікрафоне і мой сённяшні госць, эканаміст, кіраўнік праекту «Кошт урада» Уладзімір Кавалкін. Дзень добры ўсім. Адпаведна, будзем мы размаўляць сёння пра самыя апошнія цікавосткі з беларускай эканомікі. Давайте пачнем, Уладзімір, з учорашняй навіны пра тое, што у нас адкрыецца нацыянальны маркетплейс. Гучыць, правда? Гучыць. На ваш погляд, ці будзе гэта канкурэнтна здольны такі кейс, напрыклад, ці зойме месца, не ведаю, як гэта будзе называцца, там таго ж самага Wildberries ці Озона? Толькі ў тым выпадку, калі забараніць Wildberries, Озон, што там яшчэ ёсць. Амазона, напэўна, няма. Кітайскія... Аліэкспрэсы забараніць, тэму, ўсё вось гэтае. То бок, калі ўсё вось гэтае забараніць і пакінуць толькі вось дзяржаўны гэты холдынг, у такім разе гэта можа спрацаваць. І на ваш погляд, будзе там чым напоўніць гэта ўсё? Будуць гэтыя ўсе пункты, якія можна набыць? Асартымент будзе адназначна скудны, вось, з лагістыкай будуць праблемы, з сервісам будуць праблемы. Увогуле, калі мы кажам пра вялікі маркетплейс, гэта перш за ўсё два складнікі. Першы складнік гэта лагістыка, то бок гэта бізнес вельмі буйных кампаній. Мы гэта бачым і па Амазону, і па Wildberries, і па іншым, і па Озонам, і гэтак далей. То бок табе трэба мець шмат складоў па ўсёй краіне, каб вось гэты тэрмін дастаўкі быў мінімальны. Гэта першае. А другое, што табе трэба, гэта табе патрэбны добры піар і маркетинг. То бок, любы маркетплейс гэта не сайт запіліць, ведаеце? Бо сайт запіліць, дзе ты можаш нешта заказаць, нешта замовіць, гэта ўвогуле не праблема на сённяшні дзень. Ёсць open-source фреймворкі, якія ты просто бярэш, там трохі перафарбоўваеш кнопачкі, туды-сюды мяняеш малюначкі, і вось у табе там за мелкі прайс твой маркетплейс. Але ж самае галоўнае, гэта каб тавары шлі, то бок гэта лагістыка. І каб прыходзілі людзі нешта набываць. А гэта, маркетинг і піар. Няма маркетингу, няма піару, няма службы падтрымкі, няма нармальнай лагістыкі, няма бізнесу. Дарэчы, мы можам сабе ўявіць, што будзе з гэтага маркетплейса, бо ёсць, ведаеце, такія не віртуальныя, а рэальныя маркетплейсы дзяржаўныя. Гэта вось гэты гандлёвы дом, які новы адчыніў Лукашенко, не памятаю, там 10 года 2 назад. Вось, сабраў там усіх беларускіх вытворцаў. Дзесьці побач з гэтым, з маяком Мінска, наколькі памятаю, вось. І ёсць яшчэ такі ў заняпадзе гандлёвы цэнтр на плошчы Незалежнасці. Гэта сталіца. Гэта сталіца. То бок, калі дзяржава бярэцца за такі бізнес, заўсёды атрымліваецца нешта кшталту Белкаапсаюзу. Будзе Белкаапсаюз з вэб-сайтам. Вось, дарэчы, Лукашенко заклікаў расіян больш актыўна набываць беларускія тавары замест тых, якія патрапілі пад санкцыі. Так? Калі ўлічыць той момант, што, здаецца, ў 22 разы у мінулым годзе экспарт з Беларусі павялічыўся ў Расію, так? Ці можна казаць, што расіяне ўсё ж прыслухоўваюцца да Лукашэнкі, і ці сапраўды яны замяняюць вось гэтыя падсанкцыйныя тавары беларускімі аналагамі? Сумняюся, што ў 22 разы павялічыўся экспарт, бо гэта было просто феноменальна. Хутчэй за ўсё па якой-небудзь пазіцыі. Вываз тавару з Беларусі ва ўсходнім кірунку. Можа быць, гэта нейкія чалнакі, бо, ведаеце, у нас і так Расія 60%. Калі б гэтыя 60% памножыць на 22 разы, гэта б у нас ВВП вырас у 11 разоў. То бок гэта нерэальная гісторыя. Вось, можа быць, там нейкі таварапаток, нейкі прадукт вось вырас, альбо, напрыклад, іпэшнікі пачалі больш вазіць туды-сюды. Гэта можа быць у 22 разы. Экспарт у Расію ў 22 разы падняцца за гэта просто феноменальна. Гэта адразу 10 разоў ВВП рост. Вось. Чаму Лукашенко хоча гэтага? Хоча зарабіць грошай, хоча нагадаць расіянам пра там
мінулыя гады Савецкага Саюзу, зараз у Расіі ж яны ж вядуць вайну з мировым імперыялізмам, з буржуінамі і гэтак далей, яны ж там ва ўкраіне гэты сцяг перамогі ўсюды суюць. Ну, я думаю, што гэта такі піар, я думаю, што гэта такі маркетинг, рэклама, ось, каб нешта зарабіць на бягучай сітуацыі, але ці атрымаецца зарабіць, гэта вялікае пытанне, бо эканоміка перагрэта, яна не можа выпускаць, яна не можа эфектыўна павялічваць выпуск. То бок тут уже праблема не ў тым, што няма рэкламы, а праблема ў тым, што няма з чаго і няма як зрабіць нармальную вытворчасць. Ну, зараз на што ўсё ідзе увогуле? Таксама на ваенку, машына абсталявання нейкае, на Расію гэтак далей. То бок, калі б Лукашенко нават хацеў павялічыць гэты экспорт праз нейкі маркетинг, праз піар, праз нейкія інтэнцыі такія савецкія, а прадпрыемствы проста не змогуць вырабіць гэта ўсё. Так што сітуацыя патавая. Окей, але пры гэтым ёсць такое ўражанне, што цяпер у беларусаў ўсё класна, то бок заробкі растуць, яны бяруць крэдыты, набываюць кватэры, там змяняюць нейкія там прадметы доўгатэрміновага карыстання. Вось як гэта ўсё можна скарэляваць і патлумачыць? Ну, перш за ўсё, гэта што адбываецца? Гэта адбываецца насамрэч рост заробкаў хутчэй, чым рост вытворчасці працы. То бок людзі атрымліваюць грошы, якія не зарабілі, а атрымліваюць яны з прычыны таго, што, па-першае, Расія пад санкцыямі і туды ідзе вельмі добры экспорт, нават таго, што атрымоўваецца зрабіць у Беларусі. Па-другое, гэта дэмаграфічная сітуацыя і выезд людзей за мяжу. То бок з аднаго пункту гледжання трэба павялічваць вытворчасць, а з іншага боку няма каму. Ну, праз гэта і растуць заробкі, вось, і яны могуць расці, але мы ўжо знаходзімся з эканамічнага пункту гледжання, вось, на піках, як кажуць. То бок ужо назіраюцца дысбалансы, ужо бачна па справаздачах прадпрыемстваў, бачна па рэнтабельнасці розных галін эканомікі, што гэтая сітуацыя, калі з аднаго боку цэны кантралююцца, а з іншага боку заробкі растуць, і гэта ўплывае на фінансы дзяржкампаній. То бок хутка ім будзе няма чым плаціць гэтыя заробкі. Яны будуць стаяць перад такой сітуацыяй. Што з гэтым рабіць? Дарэчы, гэта вельмі цікавая сітуацыя, то, што Лукашенко зараз робіць, калі вось рабіць такую аналогію з гістарычнымі падзеямі, ён зараз разганяе такую сітуацыю, якая была перад вялікай эканамічнай дэпрэсіяй у ЗША. Там была дэфляцыя. Там былі іншыя чыннікі, але ў нас адбываецца сапраўды не інфляцыя, а дэфляцыя. Дэфляцыя рэальная, бо рэальная штучная. Бо цэны стаяць, і з пункту гледжання прадпрыемстваў яны не могуць пакрыць свае кошты на вытворчасць. І гэта тая самая сітуацыя, якая адбывалася перад вялікай дэпрэсіяй у Злучаных Штатах. Адбывалася дэфляцыя, і прадпрыемствы, бізнес не маглі павялічыць вытворчасць праз тое, што заробкі стаяць, а цэны падаюць. І то бок ты атрымліваеш менш грошай, а кошты тыя самыя. А ў нас зараз трохі іншая сітуацыя. У нас кошты растуць, вось, простое, што і заробкі растуць, і імпарт даражэе, бо пра санкцыі трэба вазіць, і лагістыка даражэе. Вось. Але пры гэтым ты не можаш падняць цэны адпаведна. То бок, з іншага боку, але сітуацыя тая самая. То бок, ты не можаш пакрыць выдаткі, і як дырэктар прадпрыемства, як уласнік прадпрыемства, табе вельмі цяжка становіцца у тваёй фінансавай сітуацыі, нават пры тым, што на тваю прадукцыю вялікі попыт. Дык і да чаго гэта прывядзе? Ну, у Штатах гэта прывяло да дэпрэсіі. А ў Беларусі? Ну, тут можа быць
як бы два выніка. Першы вынік, калі параўноўваць з вялікай амерыканскай дэпрэсіяй, то гэта можа прывесці да скарачэння вытворчасці, бо фірмы пачнуць банкрутаваць. То бок з таго боку пойдзе працэс, і яны пачнуць звальняць людзей, людзі пачнуць шукаць працу, кошт працы будзе таннець. А з іншага боку, тыя людзі, якія выйшлі на рынок працы, яны не маюць грошай, каб нешта набываць, вытворчасць падае, і вось гэтае кола бясконцае. Гэта як было падчас вялікай дэпрэсіі. Вось. У нас, хутчэй за ўсё, гэта будзе выглядаць наступным чынам. Вось гэтыя чырвоныя дырэктары нашы, яны, хутчэй за ўсё, пойдуць там у Мінфін, пойдуць да Лукашэнкі і скажуць, ну, вось, грошай няма чым плаціць, паддрукуйце троху грошай, дайце нам грошай, мы выплацім заробкі. Ну і праз гэта пачне раскручвацца інфляцыя, і праз гэта пачнуць расці даўгі прадпрыемстваў. Ну, прадпрыемствы, скажем так, будуць стратныя, але вось гэтыя іх страты будуць пакрывацца паддрукаванымі грашыма, якія не маюць ніякіх тавараў пад сабой, а гэта азначае, што будзе інфляцыя. Але вось калі браць вось гэты прагноз, так, на наступны год, які вось улады зацвердзілі, там пазначана, што ці запланавана, што інфляцыя не перакрочыць парога ў 5%, што заробкі яшчэ вырастуць на 4%, што валавы ўнутраны прадукт там таксама будзе ў раёне 4,1%. Як вам гэта рэалістычна, ці выглядае ўсё ж з вашага адказу, што не? Ну, калі казаць пра тое, што яны кантралююць цэны, яны не даюць іх падвышаць, то яны кантралююць інфляцыю. Інфляцыя можа мець які заўгодна паказчык. Хутчэй за ўсё, гэта будзе скатвацца ў сітуацыю далей, скатвацца ў сітуацыю такога позняга Савецкага Саюза на мінімалках, як кажуць. То бок, ўсё імпартнае будзе каштаваць столькі, колькі яно каштуе на міровых рынках, то бок для беларуса гэта будзе каштаваць дорага. А ўсё ўнутранае, яно будзе каштаваць танна, але яно будзе ўсё такое, ведаеце, ну, зусім эканом варыянт, зусім непрывабны варыянт, то бок, ну, не помер, ну, нешта адзеў, і добра. Дзень пражыў. Окей, Владимир, а тое, што цяпер адбываецца, гэта можна назваць пікам дабрабыту беларусаў? Ну, глядзіце, зноў-такі, і заробкі добрыя, і паехаць куды-небудзь можна, і адкласці можна, і набыць кватэру можна, і ў крэдыт узяць можна. Ну, з пункту гледжання звычайнага беларуса, які, напрыклад, працуе на нейкім дзяржпрадпрыемстве, дзе сталі плаціць больш, гэта можа выглядаць дакладна так. Вось. Ну, куды паехаць? Паехаць за мяжу не атрымаецца. Ну, Турцыю можна, чаму не? Ну, Турцыю плюс-мінус, але гэта трэба зарабляць вялікія грошы, бо да Турцыі яшчэ трэба даляцець. Як мінімум. Не праз Украіну, а вакол Украіны, то бок вакол усяго гэтага. І гэта сабе дазволіць могуць далёка не ўсе. Ну, то бок у Турцыю, у Дубаі летаюць людзі, але гэта, ну, незвычайныя завадчане. Альбо гэта звычайныя завадчане, якія летаюць туда пад прыкрыццём, як мы кажам. А ёсць такія завадчане, так. Зваршчыкі, всякае такое. Вось, то бок, ну, куды беларус звычайны паедзе? Ну, паедзе ў беларускі санаторы на якія-небудзь азёры. Ну, ў Расію паедзе. Ну, ўсё на гэтым. Раней мог паехаць, не ведаю, у Польшчу, у Літву, дзесьці там троху адпачыць, змяніць карцінку, так. Нават у Егіпет мог злетаць, бо можна было паляцець наўпрост і танна каштавала. То бок мы маем сітуацыю, окей, мы зарабілі больш, але нам трэба, каб адпачыць яшчэ больш. Тое, пра што я кажу, гэта позні савок. Хочаш джинсы купіць, аддай усю зарплату. Хочаш там у Егіпет, у Турцыю зганяць, аддай 2 зарплаты. Вось. З аднаго пункту гледжання грошы есть, а з іншага пункту гледжання, а там такая інфляцыя адбылася, і яна не ўлічаная ніякім белстатам, што ты і паехаць не можаш. Ось, далей, ну, што рабіць з гэтымі грашыма? Ну, можна есці болей, можна апранацца лепей. Ну, з вопраткай цяжэй, то бок брэнды ўшлі,
будзеш пакупаць нешта такое Беларускае. беларускае паўбрэндавае такое вось нейкі такі можа быць не самы горшы там абібас і всякае такое. Ну паесці ты пад'ясі. А куды гэтыя грошы далей? Ну можна нешта кітайскае набыць, калі кітайскага ёсць, калі з расійскага рынка нешта прыходзіць, там праз расійскі рынок з Кітаю можна замовіць. Але гэта не той якасці, якой хочацца. Окей, нешта можна набыць. Но і далей засталіся грошы, што з імі рабіць. Ну, беларусы звычайна купляюць кватэры. Бо гэта вось такое залаты стандарт беларуса. Калі ёсць грошы, укладаю ў кватэру. Каб яе потым здаваць і мець яшчэ грошы. А вось гэта цікава. Калі вы збіраецеся жыць у гэтай кватэры, ну гэта зразумела, то бок вы не ведаю, вы сям'ёй жылі там у аднапакаёвай кватэры, у вас там вы сям'я, у вас ёсць дзеці, вам патрэбна 2-3 пакоі, вы адну прадалі, дакінулі, купілі іншае. Але калі гэта разглядаць як інвестыцыю, то тут больш цікава атрымліваецца. Ну вось вы купілі як інвестыцыю і плануеце яе здаваць. А што будзе адбывацца з рынкам працы? Бо каб здаваць кватэру, павінны людзі нейкія прыехаць. Ну, напрыклад, у Мінску працаваць з нармальнай грошы, каб аплаціць вашу гэтую аренду. А калі не прыедуць? А калі прыедуць не ў Мінск, а ў Варшаву, напрыклад, як гэта зараз адбываецца. У Европу паедуць, у Грузію паедуць, у Штаты паедуць. Давядзецца здаваць кватэру за 100 злотых, за $100, так, а не за 250. Не так, не за 300, не 400, за 100. А ты ўжо сеў і купіў гэтую кватэру на піках. Ну, напрыклад, не ведаю, за 60 000. Вот ты ўзяў за $60 000 нейкую кватэру купіў і разлічыў, што калі ты будзеш здаваць гэтую кватэру за $300 на месяц, то ты яе адбіваеш, не ведаю, там, ну, напрыклад, праз 30 год. Яна ў цябе застаецца. Ты ўзяў яшчэ нейкі крэдыт. І вось ты сядзіш такі вясёлы, ўсё ў цябе добра. А потом хоба, і атрымліваецца, што рынок перагрэты кватэраў. Няма тых людзей, якія гатовы здымаць гэтую кватэру за 300. І за 200, напэўна, няма. Не, людзі ёсць гатовыя здымаць кватэру, то бок эканоміка не на нуле, але такіх, як ты, шмат хто купіў кватэры. І прапанова, яна значна вышэйшая за попыт. І што вы будзеце рабіць? Вы будзеце здаваць за 100. А можна на суткі вось гэтыя вось кватэры? Расіяне ж прыязджаюць? Ну, прыязджаюць, але колькі іх там прыязджае? Таксама рынок зразумелы, ён абмежаваны. Іх жа не праедзе там у 10 разоў болей. Вось. Ну, нейкі год прыедзе ў 2 разы болей. І ўсё на гэта. А далі што ты будзеш рабіць? Ну, вось табе, напрыклад, трэба плаціць па крэдытах $200, а здаеш ты яе за 100. І ты ўжо ў мінусе. Ну, гэта я просто распавядаю пра гэта як пра не самую разумную інвестыцыю, асабліва у той час, калі ты набываеш ўсё гэта на піках. А зараз у нас усё на піках. У нас на піках цэны на кватэры, праз што у нас на піках заробкі. Заробкі у нас на піках праз што у нас эканоміка перагрэтая. Бок гэта сітуацыя неустойлівая. Напрыклад, зараз там сярэдняя па Мінску, калі не памыляюся, $1500 за квадрат. І все такія думаюць, яно будзе расці да бясконца там. І 1700 будзе. А калі... Будзе як у Варшаве. Так, а калі не будзе? А калі будзе 1200? І гэтую 1200 ты будзеш здаваць не за 300, як разлічваў, за 100? Што ты з гэтым будзеш рабіць? А калі глядзець так вось у доўгатэрміновую перспектыву, то гэта так хутчэй за ўсё і будзе, бо насельніцтва старэе, людзей, якія працуюць, іх все меней, шмат хто з'язджае. І што з гэтай кватэрай рабіць? Глядзіце, тут каментары ёсць. У цябе і кватэра як актыў усё роўна застанецца. Гэта ў любым выпадку лепш, чым фуру купіць. Лепш, чым фуру. Ну, давайте зробім стаўкі. Вось моя сям'я пераязджала ў Менск у 2000 годзе. Мы набывалі не самую лепшую кватэру, не ў самым лепшым раёне Мінска. Як вы думаеце, 4-пакаёвая у нас такая сям'я, 4 чалавекі, 4 пакоі. Колькі яна каштавала ў 2000 годзе? 99-2000. $14 000. Цяпер 100 000. Цяпер пад 100 000 яна будзе. Ну, меней, чым 100, я думаю, 1000 пад 80 яна будзе стаіць.
А як думаеце, вернуцца нулевыя ці не вернуцца? Конец 90-х ці нулевыя? Думаеце, вернуцца? А можа вернуцца, а можа не. Але шанец на тое, што яны вернуцца, ён ёсць. Я просто кажу про тое, што вы вось зараз такую кватэру, напрыклад, набылі за 80 тысячаў, ну пускай яна будзе не 14 тысячаў стоіць, пускай яна будзе стоіць, не ведаю, 30. Ну, 80 минус 30 – это минус 50. Ну так. То бок, вы лічыце, што кошты на нерухомасць будуць падаць? Ім няма куды расці, апроч вось гэтага надзьмутага бабла, як кажуць, на біржах. Вось, адны з першых самых цікавых крызісаў, якія былі, гэта былі крызісы ў Голландыі праз тюліпаны. Ведаеце, людзі скупалі тюліпаны, іх цана, кошт раслі. А вось пакуль яны не ўпалі. І тыя, хто, ведаеце, былі апошнімі ў гэтым цыкле, яны страцілі грошы. Яшчэ такая аналогія. У дзіцячым садку вось дзеці, яны, пакуль музыка грае, яны вакруг стулаў бегаюць. Там 6 дзяцей, 5 стульяў. І вось, калі музыка скончыць іграць, нехта не атрымае свой стул. Вось мы зараз у той сітуацыі, пакуль грае музыка. Але мы ведаем, што стульяў на ўсіх не хапіць. Тут каментар, Уладзімір, пішуць, што паводле Кавалкіна лепш быць бяздомным. Тут іншае слова, але я не буду яго. Не, паводле мяне, я гэта казаў, калі вам патрэбна ваше ўласнае жыллё, то набывайце. Не набывайце гэта як інвестыцыю. Інвестыцыя ў нерухомасць у Беларусі і ў Расіі – гэта вельмі кепская ідэя на сённяшні дзень. Чаму? Таму што некалькі індыкатараў. Першы індыкатар – гэта перагрэтая эканоміка. То бок яна павінна скарэктавацца. Яна павінна скарэктавацца ўніз. Гэта першае. Другое – гэта дэмаграфія. Дэмаграфія з пункту гледжання старэння нацыі, то бок людзей ўсё меней і меней становіцца. А я нагадаю, лічба студэнтаў у 2024 годзе у 2 разы меншая, чым у 2014. У 2 разы. То бок у 2 разы меней людзей будзе тых, хто патрабуе вось гэтую кватэру вашу. Іх ужо зараз вось меней, вось яны скончаць свае універсітэты, яны пойдуць працаваць, іх у 2 разы меней, чым у 2014 годзе. То бок попыт на гэтай кватэры упадзе проста праз дэмаграфію ў 2 разы. Гэта першае. А другое, гэта то, што яшчэ і людзі з'язджаюць. Ну, вось, разлічыце сабе. Тут, дарэчы, пішуць, што фура даб'ецца за 3 гады. Вось. Людзі ведаюць. Не, насамрэч, так, калі у вас ёсць магчымасць зрабіць інвестыцыю дзесьці за мяжу, то рабіце лепей за мяжу, бо там рынок, ён такі, ну, больш зразумелы. Вось, ён можа вам не дасі там десяткаў адсоткаў роста, ён дасі пару адсоткаў, але ён будзе стабільны, ён не будзе вагацца туды-сюды, уверх уніз, і вы не страціце грошы. Ну, калі у вас ужо мала грошаў, не ведаю, не хапае вам там на некую кватэру там у Беластоку, каб яе потом здаваць, ну, укладайце ў сваё здароўе, укладайце ў сваю адукацыю. Не ведаю, паглядзіце, якая прафесія на такім міравым маштабе зараз яна добра аплочваецца. Гэта не толькі праграмісты, ёсць усялякія і дызайнеры, і саунд-прадюсеры, і хто заўгодна. То бок паглядзіце, якая прафесія добра аплачваецца на міравым рынку, і вайдзіце ў гэту прафесію, зрабіце інвестыцыю не ў кватэру, а ў сябе, ў сваю самаадукацыю і адбейце гэтыя грошы. Так, дарэчы, робяць амерыканцы. У амерыканцаў няма бескаштоўнай адукацыі ўвогуле. Там ёсць альбо грант, ну, калі ты таленавіты, напрыклад, альбо таленавіты галавой, альбо таленавіты спартсмен, табе універсітэт можа выдаць грант, альбо нейкі фонд можа выдаць грант, альбо дзяржструктура выдаць грант. Гэта першае. А другое, што робяць амерыканцы, яны бяруць крэдыт, каб атрымаць адукацыю, а потом сплочваюць усё жыццё гэтую адукацыю. Адна з самых такіх дарагіх адукацый гэта звычайна лекары і гэта звычайна юрысты. Это вельмі дарагая адукацыя. Але потым вы, атрымаўшы
ступень у юрыспрудэнцыі альбо стаўшы доктарам, вы адбіваеце гэтыя грошы там цягам 20-30 гадоў. Рабіце тое самае, рабіце тое, што робіць бізнес і кемлівыя людзі ў Штатах. Уладзімір Кавалкін, эканаміст, наш сённяшні госць. Уладзімір, улады пачалі змагацца з дармаедамі праз змяншэнне сацпакета, так, праз уразанне. Яны кажуць, што людзі проста гэтым карыстаюцца, гэтымі благамі дзяржавы, так? І ці сапраўды вось гэтыя ільготы такім уразлівым слаем насельніцтва зрабілі з імі злы жарт, так? І ці стане цяпер, ужо урэзаўшы гэты сацпакет, у дзяржавы больш грошай? Ну, калі казаць пра сацпакет, то ён не толькі ў Беларусі, а ў любой сучаснай дзяржаве, такой, якая знаходзіцца, можа быць, і не ў Еўропе, але побач з Еўропай, гэта да 40% гэта сацыяльныя выдаткі. Туды ўваходзіць, ну, сацыялка звычайна, туды ўваходзіць адукацыя, туды ўваходзіць здароўе. Вось. Яхова здароўя. Ну, то бок, калі казаць пра секвестр бюджэта, то можна троху скараціць вось гэты сацыяльны пакет і дамагчыся таго, што ты скараціш вялікія выдаткі. Адначасова выдаткі на там, КГБ міліцыю, яны не такія вялікія. Гэта па-першае. А па-другое, ну, калі ў цябе аўтарытарна-таталітарная дзяржава, паліцэйская дзяржава, і калі табе трэба ўсіх пужаць, усіх сажаць, то, ну, скараціць на міліцыю там, і на КГБ ты не можаш. Вось, і атрымліваецца сітуацыя, як у анекдоце, што добра зафіксаваны пацыент у анестэзіі не патрабуе. Вось. То бок, калі можна скараціць сацыяльны пакет, а міліцыя ўсіх незадаволеных дубіналам паб'е, пасадзіць у СІЗА і ніякіх праблем не будзе, то чаму не скараціць? Окей, а калі мы ўсё ж узгадаем вось гэтай гісторыі, што там шматдзетныя сем'і нараджаюць дзяцей менавіта таму, што дзяржава дае вось гэтыя падтрымку, так, ім, і як бы гэтым карыстаюцца, нідзе не працуючы і жывучы на гэтыя грошы. Вось тут няма такіх пытальнічкаў? Пытальнічкаў да каго? Да людзей? Ну, людзі карыстаюцца тым, што маюць. А да дзяржавы, што яна ўсё ж такім чынам як бы прадукуе вось гэтае дармаедства па сутнасці? Ну, тут з аднаго боку трэба выпраўляць дэмаграфічную сітуацыю. Калі ты не будзеш браць на сябе вось гэтыя кошты па гадаванню дзяцей, хаця б часткова, ну, ражаць не будуць. Выбірай. Хочаш больш людзей, плаці за дзяцей. Не хочаш больш людзей, ну, можаш нешта сэканоміць. Калі казаць пра сем'і з дзецьмі, гэта заўсёды такі самы ўразлівы з эканамічнага пункту гледжання, бо там, калі глядзець, сем'і без дзяцей звычайна самыя багатыя, нараджаецца першае дзіця, становіцца бяднейшымі, там другое, трэцяе, чацвёртае, гэта ўжо амаль што цалкам беднасць. Гэта першае. Ну, то бок, самі людзі вырашаюць, як яны хочуць жыць, вось, багатымі бездзетнымі ці беднымі і з дзецьмі. Ось, і тут толькі сацыяльная падтрымка можа нешта выправіць. Гэта па-першае. А калі казаць пра колькасць дзяцей, але калі казаць яшчэ пра іншы чыннік, гэта чыннік, дзе чалавек жыве. Напрыклад, жанчына, якая жыве на вёсцы, яна на дзіцёнка атрымлівае пасобе больш, чым мясцовы заробак. Ну, то бок для яе гэта праца. Замест таго, каб ісці, не ведаю, там у калгас даіць карову, яна гадуе дзяцей. І, дарэчы, гэта, ну, праца таксама, на мой погляд. Калі мы кажам там пра шматдзетную сям'ю ў вёсцы, то бок гэта праца, гэта нармальная жаночая праца. Яна зарабляе гэтыя грошы таксама, як яна б магла іх зарабляць там дзесьці ў калгасе. Ну, з іншага боку, канешне, так. Але ўсё адно гэтыя так выдаткі ад дзяржавы, напрыклад, яны ж ўсё адно несуразмерныя з тымі, што ў Польшы, там дзіцячыя грошы. Так. Калі беларусы пачнуць атрымліваць на дзяцей да 18 гадоў па $200, напрыклад, да?
Калі эканоміка будзе такая, як у Польшчы, тады будзе. А калі эканоміка ў Беларусі будзе такая, як у Германіі, будуць атрымліваць, як у Германіі. У Польшчы ў 3 разы заробкі вышэй за беларускія. Дарэчы, у Германіі вось гэтае пасобие, яно меншае. Там 184 еўра ў год. Ну, в прынцыпе, $200 гэта тое самае, правда? Так, там можа быць пасобие ніжэйшае, але там могуць быць нейкія льготы з налогаў, напрыклад, з падаткаў нейкіх. Вось, то бок, калі сям'я працуе, яны могуць плаціць меней падаткаў і атрымоўваць на рукі больш грошаў. То бок, сацыялка ў Германіі, яна вялікая, у Швецыі вялікая. Ну, чаму эміграцыя такая ў Германію? У Польшчу няма эміграцыі такой вялікай, а ў Германію ёсць, у Швецыю ёсць. Ну, зразумела, чаму. Не дурныя ж мігранты падлічылі, напэўна. Ось. І тыя мігранты, якія, дарэчы, з Беларусі бягуць у развяз, яны ж там на граніцы крычаць «Аліман, Аліман», то бок гэта там на іх арабскіх, гэта Германія, значыць. То бок прапусціце нас, мы тут у вас не застанемся, нам вось туды да Берліну бы дабрацца. І вельмі крыўдуюць, калі іх палякі не пускаюць. Бо у іх светапоглядзе такое, ну мы ж вам праблем не создадим, мы просто прайсці. Владимир, а чаму не спрацаваў слоган дзяржаўны «Купляйце беларускае»? Ну, таму што такі фальшывы патрыятызм, ён ніколі не працуе. То бок, гэта можа працаваць толькі ў тым выпадку, калі у вас, ведаеце, ёсць нейкая мясцовая суполка, то бок, вось, падтрымаць мясцовага фермера, якога ты асабіста ведаеш. Гэта можа быць цікава, бо гэты той самы фермер, які не ведаюць табе чымсьці таксама дапамог. Ось. Але калі гэта робіцца такой дзяржаўнай справай, то гэта не працуе, бо гэта заўсёды адчуваецца людзьмі фальшыва. Ось. І колькі не кажы, там, купляй сваё, з боку дзяржавы людзі будуць выбіраць тое, што ім лепей і танней. Ось. А не тое, што ім з боку дзяржавы навязваюць. 20 тысяч іпэшнікаў до конца 25 года мусіць альбо закрыцца, альбо прыдумаць, чым яны будуць займацца з таго пераліку спраў, якія дазваляе дзяржава ім рабіць. Вось, што будзе з гэтымі людзьмі? Яны ўсё ж пераадкрыюцца ці ўсё ж з'едуць з краіны? Хто як? Нехта з'едзе, нехта пераадкрыецца, нехта можа увогуле перастане працаваць, там не ведаю, калі сям'я больш заможная, там зарабілі сабе грошы, зробяць сабе пенсію. Па-ўсялякаму будзе. Ну, гэта пытанне палітычнае, не эканамічнае, то бок для Лукашэнкі прадпрымальнік, ды ўвогуле чалавек, які сам сабе зарабляе і жыве сваё жыццё сваім розумам, гэта вораг. Бо для Лукашэнкі патрэбен чалавек вось такі, ведаеце, як яго гэтыя міністры на нарадах, якія слухаюць і записываюць, слухаюць і записываюць. А ну прадпрымальнік ён так не працуе. Прадпрымальнік гэта асоба самастойная, жанчына, мужчына, все адно. То бок гэта такі чалавек, які з розумам прыкінуць, дзе знайсці, куды прадаць, нешта перарабіць, на чым зарабіць, і гэтак далей нейкую темку намуціць, плюс-мінус там-сям і грошы. Яму гэты Лукашенко з яго указамі так, фонам ідзе, як нейкая пагода, як нейкае надвор'е, сёння добрае, заўтра кепскае і так далей. Ну, вось Лукашенко не любіць такіх людзей. Яны там не глядзяць на яго з захапленнем, не записываюць там за ім. Крыўдуе ён на іх. Ну так, што яшчэ ў наступным годзе будзе цікавага? Гэта тое, што расіяне збіраюцца патраціць на сваю абаронку рэкордныя трыльёны там, рублёў. Так? Ці азначае гэта, што перападзе і беларускім заводам, якія працуюць на расійскую абаронку, і што працы на іх стане больш адпаведна, і заводаў, можа, такіх стане больш у Беларусі, ну і заробкі гэтым людзям, якія працуюць і вырабляюць там нейкія дэталі для бомб, стануць большымі. Ну, попыт у Расіі павялічыцца, гэта зразумела. А ці зможа адрэагаваць беларускае дзяржпрадпрыемства і дзяржпрадпрыемствы на гэты запад? Гэта вялікае пытанне. Чаму? Таму што вось зараз эканоміка перагрэтая. Ужо зараз заробкі, як мы з вами высветлілі, абганяюць вытворчасць працы.
І там уже няма як адрэагаваць. Вось. То бок можа скласться такая сітуацыя, што мы гатовы вас купіць, а мы кажам, а мы не ведаем як. Можа заробяць, можа цэны падвысяць. Але там Кітай, ведаеце, што там з іншага боку Кітай. Не шанцуе беларусам, не шанцуе Лукашенко. Не было б Китая, было б добра. Покупали б за любы кошт у Лукашенки, а там есть Китай. Ведаеце, што і можна ў Китая замовіць, а Китай такі вялікі вытворца. Ну, напэўна, заробіць Китай. Львіную долю гэтых грашэй заробіць Китай, нешта перападзе і беларусам, але так, ведаеце, з барскага стала нешта там. Корышка. Давайте яшчэ пра санкцыі, таму што пра іх цяпер у апошні час вельмі шмат гавораць, прытым на ўзроўні розных палітычных актывістаў у тым ліку, так, перадаюць словы, транслююць. Значыць, санкцыі заклікаюць улады зняць зусім, перагледзець захад увогуле там, каб захад перагледзеў іх мэтазгоднасць і можа нават у абмен на ўсіх палітзняволеных, нават на самых медыйных. Як вы лічыце, гэта можа здарыцца, Владзімір? Здарыцца можа ўсё, што заўгодна, але тут трэба разумець, што санкцыі ўвадзіліся, львіная доля санкцый ўвадзілася не праз тое, што былі рэпрэсіі, а праз тое, што першыя спірацелі гэты Боінг з Пратасевічам, з тым самым зваршчыкам дубайскім. Вось, гэта першыя такія моцныя санкцыі пашлі, а потым праз саўдзел Беларусі ў вайне. То бок прававая сістэма захаду, гэта і Еўразвяз, і ЗША, яна працуе так, што вось за што ты санкцыю наклаў, вось тое і павінна змяніцца. То бок скончыцца вайна, напрыклад, тады можна казаць пра нейкую адмену ці прыпыненне санкцый. Пакуль вайна ідзе, ну, нават калі я не ведаю, каго там гэты эксперт Воскресенскі заклікае Сікорскага. Так, паехаць з падарункам. Так, паехаць з падарункам. Вось давайте уявім сабе сітуацыю. Сабралася, значыць, каманда, там, не ведаю, Сікорскі, і не толькі Сікорскі, там Шольц, Макрон, усе сабраліся і прыехалі, напрыклад, у Мінск і кажуць, все, выпускаю ўсіх, мы здымаем санкцыі, усе шчаслівыя. Яны вяртаюцца назад, ім трэба неяк правесці дэ-юра гэта зняццё санкцый. А там же ж каварная пазіцыя і ў Шольца ёсць, так, і ў Сікорскага ёсць каварная пазіцыя. Тут ПіС чакаць не будзе, і ён гэта заўважыць. Яны пададуць у суд, што як так здымаюцца санкцыі не праз тое, праз што яны ўвадзіліся. І гэта будзе казус. І гэта ўсе разумеюць. Ну, то бок, ні Макрон, ні Шольц, ні Сікорскі, там, ні Туск, яны ж не дурныя. Яны ж не могуць адмяніць... Ну, напрыклад, ты перавысіў скорасць і просіш адмяніць табе штраф праз тое, што ты, там, не ведаю, добра усміхаешся цяпер, так? Ну, павінен прайсці нейкі час, там ты атрымаў нейкія штрафныя балы, і вось калі ты паказаў, што ты там цягам года не парушаеш хуткасны рэжым, табе гэтыя балы здымаюць, напрыклад. То бок грошы не вярнуць, а балы здымуць, і ты зноў можаш ездзіць. Напрыклад, табе вяртаюць твае правы, як кажу, напрыклад. Ну вось што павінен Лукашенко зрабіць? Ён павінен паказаць, што ён не проста усміхаецца прыемна ўсім, так? Ён неяк змяніў всю сваю палітыку такім чынам, што ён сябе паводзіць як цывілізаваны чалавек. А не проста выпусціў 115 чалавек. Так. Што ён змяніў палітыку, што ён больш людзей не саджае, што ён не саўдзельнічае ў вайне, што беларускія прадпрыемствы не падвышаюць сваю вытворчасць дзеля таго, каб пастаўляць гэта ў Расію на вайну, гэтак далей. Ну, то бок трэба зрабіць тое, каб адмяніць гэтыя санкцыі, ці іх прыстанавіць. Праз што гэтыя санкцыі былі накладзеныя? Ну, казаць і актывісты могуць што заўгодна, там, і палітыкі могуць казаць што заўгодна. Але калі дойдзе вось да юрыдычных працэдур, все будуць глядзець. Вот санкцыя, яна была накладзена на тое, праз тое. Вот тое, праз што накладзена санкцыя. Яно змянілася? Так, змянілася, можна адмяняць. Чалавек сябе паводзіць іншым чынам, выправіўся, так. А калі гэта не выпраўлена, ну як ты знімеш санкцыю? Прыйдзе апазіцыя, пачне крытыкаваць,
будзе судовая скарга, якая адменіць адмену санкцыяў, ну і ўсё. Ну, але з іншага боку, Пратасевіч жа ўжо вольны чалавек, лётае ўжо ў Дубай, на той самай Белавіі. Не, чалавек-то ён вольны, але ж праблема была не толькі ў тым, што Пратасевіча, таксама і ў тым, што Пратасевіча знялі і пасадзілі. Галоўная праблема была ў тым, што быў захоплены Боінг. І вось гэтая сітуацыя павінна неяк вырашыцца. Ну, як яна вырашаецца? Вось як ужо пакойны Кадафі рабіў. Ён прызнаў, што тэракт зрабілі мы. Ён зрабіў нейкія выплаты там пацярпелым. Прызнаў віну. І вось праз гэта з Кадафі у свой час знялі санкцыі. Ну, то бок Лукашенко разам з КДБ перадаю вітанне Васкрасенскаму, калі ён там пойдзе на нейкую нараду. Што ён павінен зрабіць? Ён павінен прызнаць, што мы ўгналі самалёт, што мы шкадуем, што гэта зрабілі, што мы гатовы выплаціць нейкія кампенсацыі кампаніі там самалёт, якой мы угналі, што мы публічна заявляем, што мы гэты самалёт угналі, гэта ўсё была спецаперацыя, а не вось быццам бы там нейкі Хамас на той час, гэта цікава, там нейкую бомбу заклаў, гэтак далей. Вось калі гэта адбудзецца, тады можна казаць пра заняццё санкцыяў, памяншэнне санкцыяў, паўзу санкцыяў, гэтак далей. Калі Лукашенко перастане, там, не ведаю, трэніраваць вагнераўцаў у Беларусі, аддаваць беларускія палігоны для расейцаў, каб яны рыхтавалі сваіх штурмавікоў, калі ён перастане снабжаць Расію ваеннай тэхнікай, калі ён перастане снабжаць Расію запчасткамі для ваеннай тэхнікі, вось тады ён зможа прыйсці на захад праз Васкрасенскага, праз Рыжанкова, да каго заўгодна, і сказаць, мы выправіліся. Вось як той парушальнік хуткаснага рэжыму кажа, вось я ўжо год езжу правильно, по правилах, не парушаю. Здыміце з мяне мае балы, калі ласка. Я хочу ездзіць вось нормально. Быць нармальным чалавекам я выправіўся. Вось так ён павінен прыйсці, гэты рэжым, на захад і сказаць, я выправіўся. Больш так рабіць не буду. Прабачце, калі ласка. Тады санкцыі здымуць. Ну, зразумела, што гэтага, ну, прынамсі, ў самы бліжэйшы час дакладна не будзе. Аднак людзі застануцца сядзець. Ну так, а што мы з гэтым можам зрабіць? Ну, давайте так. Што было ў гісторыі, паразважаем, як рабілі. Ну, звычайныя два трэкі. Альбо абмен аднаго на іншага, то бок, ну, каб абмяняць, не ведаю, там, паліт заключанага беларускага, трэба кагосьці арыштаваць у Еўропе, у ЗША, а потым абмяняць. Ну, як гэта было, напрыклад, з Яшыным і з Красікавым. Вам патрэбны абменны фонд, ну, то бок. Інакш не адбудзецца. Гэта першае. Другое, што працавала, гэта выкуп. Ну, то бок, запытаць, колькі хочаце грошай, там, не ведаю, за вось такога палітзаключонага, палітвязня. Ну, і далей пагадненне, то бок. Мы выкупаем, не ведаю, за $1 мільён, там, 3 палітзняволеных. Вось. А вось гэтая рыторыка, там, здыміце санкцыі, ну, гэта ж не пра тое. То бок, ну, на Захадзе яно так не працуе. На Захадзе легалізм. На Захадзе трэба, ну, как бы, калі ты хочаш, каб з цябе знялі санкцыі, трэба зрабіць нешта, неяк выправіцца у тым кірунку, праз які табе гэтай санкцыі наклалі. То бок, гэта так не працуе. Бачце, яны таксама хочуць, каб было інагда не да законаў. Там таксама, ну, кшталту, мы ідзем вам насустрач, вось усё робім дзеля таго, аддадзім вам вашу Калеснікаву з Бяляцкім, але давайце вы таксама зробіце не да законаў. Так, яны гэта хочуць, але на Захадзе так гэта немагчыма, бо калі на Захадзе нехта зробіць таксама не да законаў, з'явіцца адразу ж апазіцыя, якая пасадзіць тых, хто зрабіў не для законаў. І там, наколькі памятаю, Васкрасенскі казаў пра тое, што вось Красікава абмянялі на Яшына. Так гэта быў абмен. Ну, а тут мяняць няма каго на каго. Вы просто сваіх грамадзян пахапалі, пасадзілі і кажаце, ну, а зараз вось... Мяняйце. Ну, вось паглядзіце на гэты цырк, а гэта рэальны цырк, глазамі, вачыма еўрапейцаў і амерыканцаў. Яны, конечно, спачуваюць нам як людзям. Але для іх гэта нейкія разборкі у туземным племені нейкім, разумееце?
ну, не ведаю, там, глава сям'і з'ехаў з глузду, пасадзіў жонку і дзяцей на цэп. І кажа соседу, там, не ведаю, там, плаці грошы, каб я сваю жонку і свайго дзіця зняў з цепі. Ну, гэта дзіч, гэта просто дзіч. І, ну, каб Васкрасенскі, усе астатнія там, вось, хто лічыць, што гэта добрая такая перамоўная пазіцыя, на вас глядзяць, ну, я не ведаю, як на дзікае племя, якое жыве дзесьці там у Амазоніі. Вы нават захапілі не еўрапейцаў, каб нешта там вытаргаваць у еўрапейцаў, разумееце, вы сваіх захапілі і кажаце, мы іх заб'ем, там, мы іх закатуем. А вы, вось, вы такія сентыментальныя, у вас грошай много, дайце нам што-небудзь, каб мы вялі сябе як людзі нармальныя. А не як не ведаю там туземцы у племені Амазоніі, якія вось могуць рабіць такія рэчы, напрыклад. Да і то я думаю, што там не вельмі часта такое адбываецца. Там хутчэй, калі племя на племя ідзе, яны ж не сваіх захапляюць, яны ж чужых захапляюць у рабства, а потым гэтымі рабамі гандлююць. То бок, ну, гэта цалкам з'ехаўшая логіка з глузду. Абсалютна. Владимир, а вы верыце ў версію Яшына, што вось гэтых палізнявольных, якіх выпусцілі, абмянялі на запчасткі для Белавіі, для самалётаў? Слухайце, гэта можа быць што заўгодна. І калі, напрыклад, можна абмяняць палізняволеных на вось не... Напрыклад, так, калі захад і нехта на захадзе лічыць так, што дадзім нейкіх грошаў выкупім, то бок выкупім закладнікаў, альбо дадзім, не ведаю, там, нафту, як гэта было з Іранам, нафту у абмен на там ежу і так далей. На гэта захад можа пайсці, то бок такая сітуацыя цалкам магчымая. Але я уласна думаю, што калі казаць пра Яшына, ён сказаў не тое, што ён ведае, а нейкія чуткі, якія ходзяць там у унутраным коле расійскай апазіцыі. І вось, ну, трэба было нешта сказаць, каб неяк падмазацца да беларусаў, да беларускай тэмы. Расіяне вельмі часта так робяць. Яны, напрыклад, робяць такое са СМІ. Яны кажуць, вось мы рускамоўныя, беларусы таксама рускамоўныя, дайце грошы нам, у нас тут добрая медыя, мы пакроем, значыцца, і беларускае поле, якое насамрэч рускамоўнае. Я думаю, што логіка тут таксама вось такая. То бок стаць, атрымаць нейкую суб'ектнасць вось у гэтым перамоўным працэсе і стаць такім, ведаеце, троху адвакатам беларусаў. Укінуўшы вось такія чуткі, які ён да сённяшняга дня ніяк не спраўдзіў, ніякія факты не прывёў, каб гэта было. То бок, я першае лічу, такая сітуацыя цалкам магчыма. Па-другое, самае верагоднае, гэта спроба Яшына ўлезці ў беларускае поле, каб вось на беларускім поле зарабіць нейкія сабе ачкі, капітал, то бок, нешта такое. Так, Владимир, і да самага звычайнага пытання напрыканцы долар, здаецца, вырас. Так. Што там адбываецца ў нас? З доларам адбываецца ўсё тое, што адбываецца з пачатку вайны, то бок беларускі рубель ідзе за расійскім рублём, вось, а у Расіі вялікая інфляцыя, ну і беларускі рубель ідзе за расійскім, а расійскі ідзе за тою сітуацыю, якой знаходзіцца краіна падчас вайны. Вось там і стаўкі па працэнтах растуць, там ужо кажуць пра 22%, вось стаўку рэфінансавання. Як яны збіраюцца з гэтым усім жыць, я цалкам не разумею, але паглядзім. Будзе вельмі цікава, калі вось будзе рушыцца расійская эканоміка, вось гэта будзе самае цікавае. А гэта можа здарыцца ў бліжэйшай час, ці ўсё ж не факт, што здарыцца? А вось незразумела, колькі яны там надзапасілі грошаў у гэтыя жырныя гады, калі гэтыя жырныя гады былі. Ведаеце, незразумела, колькі ў іх ёсць гэтых рэзерваў. Але калі такія высокія працэнтныя стаўкі, я просто нагадаю пра 90-е. Тады таксама была вялікая інфляцыя, вялікія працэнтныя стаўкі. І калі нехта памятае, у гэты перыяд быў крызіс неплацяжоў. Пра што ён адбываўся? Пра тое, што курс мяняўся некалькі раз на дзень.
і праз тое, што інфляцыя магла быць некалькі сотняў адсоткаў цягам месяца. І ўсім было выгадна не плаціць. Ну, то бок ты ўзяў нейкія грошы там у доўг, круціш іх, як камерцыйны крэдыт, там кінуў на дэпазіт, месяц, 2-3 паганяў, а потым вернуў. Вось. І калі такія высокія працэнтныя стаўкі ты маеш, то ёсць з'яўляецца гэтае жаданне у прадпрыемстваў не плаціць па рахунках, а загнаць грошы ў банк, атрымаць там некалькі адсоткаў і заплаціць праз 2 месяца, 3 месяцы, 4 месяцы і так далей. То бок вось гэтая вся сітуацыя, яна патроху набліжае тыя самыя 90-е. За гэтым будзе цікава глядзець. Назіраць, глядзець, як яно ўсё будзе развязвацца. Вось. Наколькі хопіць расійскай эканомікі ў гэтым? Я не ведаю. Калі б, ведаеце, яшчэ гэта былі 90-е, калі ёсць даляры, ну, тады еўра не было, але былі дойчмаркі і ўсё такое, то бок ты мог ганяць неяк праз валюту. А зараз-то санкцыі ў Расіі, яны і праз валюту ганяць не могуць. Будзе вельмі цікава назіраць, вось, як яны гэта ўсё будуць развязваць, гэтыя ўсе праблемы. Вельмі цікава. Ну, тады назіраем. Дзякуй вялікі. Я нагадаю сябры, што эканаміст, кіраўнік праекта «Кошт урада» Владзімир Кавалкін сёння наш госць. Мы паразмаўлялі пра самыя цікавыя, актуальныя падзеі ў беларускай і не толькі ў беларускай эканоміцы. Заставайцеся з Еўрарадыё, і наступны эфірны дзень будзе ўжо заўтра. Чакайце ад ранку. З Дмітра Лукашука, Паўла Свярдлова. Усяго найлепшага. Дзякуй, Владзімир. Дзякуй усім. Добрага дня.